самая моцная дыктатура тады становіцца, калі прыходзіць да ўлады чалавек, які ў звычайным жыцці нічого не зрабіў путнага, і ён не мае ніякай прафесіі, ён не рыбак, ён не інжынер. Тады ён разумее, што калі ён надыдзе ад улады, ён просто прападзе. Ну хорошо, для вас сувенір, для мяне пашпарт, разумееце? Для меня паспорт, які показывает, что я белорус. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і намацаваць гэтую ідэю мы сёння будзем з маім адмысловым госцем, за дзейнасцю якога я сачу досыць даўно і даўно марыў, каб ён стаў госцем і удзельнікам нашай праграмы і выказаў сваё меркаванне і сваё бачанне, таму што я ведаю, што яму ёсць што сказаць па нашай тэме. Такім чынам, вітайце, калі ласка, старшыня нацыянальнай геральдычнай рады, выконваючы абавязкаў старшыні БПЛА палка імя Кастуся Каліноўскага. Там можна працягваць і працягваць яшчэ пералічваць, але я скажу коротко: Микита Забуга. Добрый день, спадар Микита. Добрый день, шановный спадар Зміцер. Гонар тут присутнічаць, дзякую за запрашэнне. І залацістага яснага дня, шановныя беларусы. Ось дзесьці я ўжо чуў гэтыя словы і гэтыя вітанні. Я думаю, што тыя нашыя гледачы, якія сочаць за праграмай Ідэя X, вельмі лёгка прыгадаюць нашага недаўняга госця, спадара Юркойця, які менавіта такім чынам з намі і павітаўся, і які, наколькі я вось ведаю, у пэўным сэнсе быў настаўнікам у Мікіты, так? Ну так, мы з суседніх вёсак з ім, спадар Алесь, ён мой старэйшы настаўнік, сябар, просто святы чалавек. Я думаю, што гэта адзін з такіх, з немногіх беларусаў, ну, можна параўноўваць яго там со Светланай Курс, можа, напэўна, з такіх светлых людзей, там, ну, вельмі светлы чалавек. Мне вельмі павезло ў дзяцінстве і юнацтве з настаўнікамі, гэта факт. І вось давайте мы трошечку вернемся у часе да вашага дзяцінства, юнацтва, і раскажыце, калі ласка, мне просто, ведаеце, у выпадку, калі б мы з вами прадстаўлялі іншы этнас, іншую нацыю, гэтае пытанне гучала бы, ну, можа быць, глупа, як мінімум. Але у выпадку з беларусамі, якія, як сказаў мне у свой час яшчэ Зміцер Дашкевіч, беларусамі не нараджаюцца, беларусамі становяцца. Вось дзіўная сітуацыя, але я не магу з ім не пагадзіцца, яно сапраўды так, і таму гэтае пытанне, яно у сітуацыі з беларусамі, яно мае месца быць. Так вось, скажыце, калі ласка, якім чынам так склалася, што вы на гэтую склізкую і вельмі пакруцістую сцяжынку беларускасці потрапілі? Ну, сёння быць беларусам – это вельмі такое опасное дело. Ну, по шчырасці, я вырос просто в беларускім асяроддзі. Я сам з сям'і палізняволеных. По бацькоўскай лініі у мяне украінскія карані, у меня прозвішча украінскае Забуга. Дарэчы, мяне камандзір адпусціў, я знайшоў сваю вёску ва Ўкраіне на мяжы з Беларусі, на Чарнігаўшчыне. Так прыемна, заходзіш у кожную хату і пытаешься: вы Забуга? Да, Забуга. І так, як бы, ну, бывает рэдкае прозвішча для Беларусі. А па маці ўжо ўсе мае продкі беларусы, Асмаковічы. І я вучыўся ў беларускамоўнай школке, потым паступіў у ліцэй гарадзенскі, таксама ліцэй быў гарадзенскі.
І просто мой час припав на 90-е годы, коли ми училися по червоно-білим книжечкам. Нават мой вотчим, який був замдиректора, зам мера Гародні, і той перейшов на робити свої наради на білоруську мову. Це було, ну, просто в сім'ї це все якби бачилося, відчувалося. Плюс я мав прививку до, якби, про сім'ю, да, ось цього всього совкового, ненатурального. Тому ось так склалося. Плюс, коли я поступав в академію МВД, це була інша вогуль академія, і там ще наші офіцери, наставники і курсові нет уже. Яны нават выделяліся, носили погоні, гузики з погоні. Тому плюс моим осяроддзе на Островеччине, ось то же самое Иркось мне прививал, эту белорусское штодня. Тому так сталося органічно. Ну вось так яно сапраўды сталася, часам так здараецца, што супадаюць нейкія шляхі, зоркі, але нават калі браць, да прыкладу, вашых аднакласнікаў, потым аднакурснікаў там у ліцэі, наколькі там людзі, нягледзячы на тое, што таксама дзесьці можа быць з беларускамоўнай школы, там з нейкага такого асяроддзя, але наколькі яны былі таксама, вот гэта паўплывала на іх беларускую свядомасць. Вот колькі вас было такіх, як вы, якім вот эта беларускасць лягла на душу і стала іх часткай іх вот нейкага свядомасці і асобы? Ну, мне зараз цяжка сказаць, але яшчэ раз падкрэсліваю, што менавіта я ўхапіў той час беларускасці, разумееце, то тыя 90-е гады і гэтыя бел-чырвоны сцяг, і я бачу гэта ўсё, і таму, ну, для мяне гонар, я адразу разумею, што сваё гэта бліжэй, просто на генетычным узроўні бліжэй. Это немагчыма растлумачыць. Нехта до гэтага прыходзіць просто з гадамі. Это ж не віна наших беларусаў, это іхняя бяда, што з іх хочуць сёння зрабіць манкуртаў, сказаць, што у вас нічога няма, што это не ваша, што ёсць вялікая, магучая, давайте далучайцеся, і будзе вам усё. А мы не хужэйшая нацыя за іншае. Мы нават, я вам скажу, мы самая моцная нацыя, бо па ўсім раскладзе нас не павінна было існаваць. То бок мы паміж такімі коршунамі знаходзімся, а мы ёсць і мы будзем. Таму вот вы зараз вывели мяне на пытанне, якое я раней часто задаваў, зараз нешта не асабліва, але вы мяне правакуеце. Вот, то есть вот вы кажаце, вот мы паміж такими ну, не вельмі добрымі да беларусаў знаходзіліся нейкімі утварэннямі, як то там захад, з захада на ўсход, пастаянна там лёталі і з усхода на захад, а па дарозе ж секлі беларускія галовы, калі яны трапляліся пад іхнія капыты, пад іхнія там мячы, і у той же час беларусы выжылі. Ну і как кажуць, мы нацыя выжыўшых. І думаеш, ну дык клас, сапраўды, столькі вякоў тут лёталі туды-сюды, а мы выжылі. А потым думаеш, а хто выжывае у такіх сітуацыях? Хто, кого атрымліваецца выжыць? Хто схаваўся, хто там у лясы уцёк, хто здрадзіў, пайшоў калабаранты, яшчэ што-нибудь. І так думаеш, і што ж там мы, аказваецца, такія нашчадкі гэтых здраднікаў і калабарантаў? Но не згоден з вами, шановний господар Зміцер, увогуле не згоден ні з кожним словом. Это ваше субъективное меркование. Я думаю, вы нават тоже так не думаете, а кажете. Потому что нават по эволюции Дарвина выживают самые моцные. Я вам скажу, что, наприклад, тут до белорусов, які воюють, ставиться вельми добре. І яны вельмі добра воююць. Яны узвешаныя, яны... Ёсць нават такая жарт такі, калі зложыць две Европы, заходнюю і усходнюю, то
то українці тут це італійці. До речі, от ми в Запорожжі зараз, тут температура 34-35, тут як у Італії, як у Сицилії, реально. А білоруси це німці. Тобто яны, ось їм сказав, отсюда копати до обіду, вони будуть працювати, але у війні це вельми важливо, виконувати приказ, думать, не лететь, это твоя махчимость выжить. Тому з білорусами полюбляють воювати. Ось. Вони вельми в этом плані щепетильні. Тому я не згожуся, это більш пропаганда робить з нас таких рахманов, такі, що ми ні на що не здольні. Там, это все міфи. Ми не хужейші за інші європейські нації. А я скажу лепше. Слухайте, Микита, ну вот добра, але там пропаганда робіць рахманоў, але скажите, як чалавек, які цікавіўся гэтай тэмай, чаму у беларусаў такі маленькі ці кароткі пантэён герояў? Вот выйдзі, спытайся у любого беларуса, каго ты вось беларускіх герояў назовеш. Ну, безумоўна, назовуць адразу першага Кастуся Каліноўскага, потым назовуць Касцюшку, ну, можа быць, потым, цяжка падумаўшы, ну, калі мы бярэм сапраўды беларускіх герояў, а не там якіх-нибудь там умоўных, што нам потым Савецкі Саюз падараваў, падсунуў, нават так сказать. Можа, прыгадаюць яшчэ князя Астрожскага, ну і ўсё. Шановна, это снова ж тое, што хочуць нам навязаць. Насамрэч, у нас герояў полно. Просто ніхто не зацікаўлены з наших суседзей, каб ну, на прыкладзе нашего братского народа, літоўскага. Да? Я выдатна размаўляю на літоўскай мове, выдатна іх разумею, іх менталітэце і так далей. Но яны некалькі пакаленняў. Да Смятоны, напрыклад, смятонаўскія часы пісалі гісторыю, пасля смятонаўскія, уже глядзіце, уже 3 пакалення пісалі гісторыю. А мы як бы ўсё жывём у этой савецкай Беларусі, ўсё з яе не можам вылезці. Ну, соответственно, у нас такія героі, разумееце. То бок гісторыяй трэба займацца. Трэба займацца самаадукацыяй, трэба займацца сімваламі свайго народа. У нас гісторыя не хужэйшая, я вам кажу, яна на 100 разоў багацейшая за іншых краін, ну, не буду тут называць паімённа, но дакладна ўсходняй Европы, маленькіх народаў. Мы не маленькі народ, у нас усё ёсць для гэтага. Просто гэтым трэба займацца. А калі у нас не супадае дзяржава з радзімай нашай, калі у нас няма нацыянальнага ўрада, калі у нас ва ўрадзе ніхто не ведае сваёй мовы, ну про што, про якіх герояў мы можам казаць? Ну, ясна, што мы бярэм іншых герояў, ну, і да іх тулімся. Гэта яшчэ раз скажу, гэта не віна наша, гэта наша бяда, але з гэтым трэба працаваць. Вось давайте, Микита, я працягну вас правакаваць. Вот вы кажаце, что гэта неправда, і мне хочется сапраўды, каб вы мяне пераканалі, что гэта, ну, не тое, что насамрэч існуе. Ну вот, да прыкладу, вы кажаце, все ж таки шмат герояў, але і шмат усяго іншае. А можа-то насамрэч, ну, сучаснаму, прынамсі, беларусам, нашаму грамадству, пераважнай яго большасці, гэта абсалютна не патрэбна і не цікава. Стаўленне такое: а вот гісторыя, вот у нас там Літва забірае частку гісторыі, кажа, гэта наша, а не ваша. І беларусы такія: да, ну ладно сабе, забірайце. А другія кажуць: а вот гэта наша, і ўсё. І беларусы: ну ладно. Потым яны ўсё такія любяць хадзіць і расказваць: у нас адабралі нашу мову. А што вы зрабілі, каб яе не аддаць? А нам тое, а нам гэтае, нам не далі, а Ціхановская нам не перамагла рэжым, а мы вот сядзім і чакаем. Можа, і ўсё астатняе? Ну не трэба гэта беларусам. Ні мова тая, ні гісторыя, ні культура, нічого. Ну вот такі народ. Ну, глядзіце, людзі ўсюды аднолькавыя. Людзі цягнуцца за сілай. Людзі... У нас ёсць момант такі, што мы нацыя стваральнікаў. Мы не нацыя разбуральнікаў, мы не захопліваем іншыя культуры, там. Мы мягкая сила.
Это нация стваральнікаў, мы так рассуждаем. Ну, взяли, мы яшчэ створым. Хто ведае, можа, праз 500 год Літва захоча назвацца Беларусю. Ну, ніхто не ведае, як пойдзе далей, разумееце? То бок, калі вы разумееце, пра што я кажу. Хаця я яшчэ раз кажу, я не супраць ніводнай нацыі. Мы ніколі не мелі ніводнага этнічнага канфлікта з той ж самай Літвой. Ніводнага. То покажите мне суседей, нават полякаў з Літвой, которые не мелі гэтых канфліктаў. Мелі, так? І былі ў іх сур'ёзныя канфлікты і з Вільня, і гэтак далей, і много забітых. У нас не было з Літвой ніводнага канфлікта. Таму мы просто нацыя стваральнікаў. І гэта не значыць, што нам гэта не патрэбна. Просто склаўся такі момант, што мы з народа перараслі ў нацыю. Мы сёння нацыя рэальна. І застаўся адзін пазл. Нам не хапае нацыянальнага ўрада, які гэта зробіць на нацыянальным узроўні, які гэта зробіць на дзяржаўным узроўні. Бо не супадае нацыя, разумееце, і дзяржава. Вот і все. Дарэчы, Мікіта, пазл скоро прыйдзе, не перажывай. А як даўно... Я вам больш, прабачце, спадара Зміцера, скажу. Вот я знахожуся ў Запорожжі, да? Тут людзі яшчэ 4 гады назад размаўлялі выключна на расійскай мове. Ім таксама не патрэбна была украінская мова. Ну, вот. А чаму яны зараз размаўляюць все? Вот оно пытанне. Можа быць таму, што без краві і без змагання нічога не бывае? Ну, гэта наступнае пытанне. Ужо яно такое... Я шмат размаўляў з Станіславом Станіславовичем пра гэту тэму. Мы былі з ім вельмі блізкія знаёмыя і з сем'ямі сябравалі. Я шмат пытаўся пра гэта. Мне спадабаўся ягоны адказ. Ён даў зразумець, што нам гэта дасталася... Усе нацыі пролівалі сваю кроў, да? Нават тыя ж літоўцы, якіх мы зараз вспоминаем часцяком, да? Ну, у іх, конечно, там рэвалюцыя называлася «Поющая», «Дейнойнты» рэвалюцыя. Там, я не помню, колькі на Телебашні там загінула, плюс, но ясно, что это уже несумерная колькасць з колькасцю уже добраахвотнікаў беларускіх, якія ўжо загінулі ва Ўкраіне, так? Але яны змагаліся. Трэба прызнаць, што яны змагаліся. У іх просто была іншая сітуацыя, іншыя сродкі, скажем так, іншы вораг ужо падустаўшы. У нас іншая сітуацыя. Таму все арганічна прыйдзе. Все арганічна прыйдзе. Яшчэ раз паўтараю, вайна ўсё акселерировала, патрэба ў беларускасці ясна ёсць, і она нікуды не знікла, яна просто у нас у ДНК. Разумееце, як можна выразіць сваю ДНК? Як тое ж самае, що выражу сваё сэрца, разумееце, застануць жыць. Таму робім сваю справу, перамога прыйдзе, як і беларускасць. Беларусь стане беларускай, не перажывайце. Ну, вы мяне супакоілі ў пэўную ступені. Дарэчы, вот калі казаць пра украінцаў, то яшчэ украінскія ж, ну, скажем так, украінцы, казалі мне, ніхто не зрабіў столькі для фармавання украінскай нацыі, як Путін і расійскае войска акупацыйнае. Таму вот я вот до гэтага пытання, і зараз беларусы у такой сітуацыі, ну, как бы там, ой, я не ведаю, а там ці трэба, там ці не трэба нам тая мова, ой, а я не ведаю, я там беларус, ці я там рускі са знакам якасці, ці я там тутэйшы, ці яшчэ халера ведае хто. То есть вот пакуль не прыйдуць і не паспрабуюць знішчыць, то беларусу яго беларуская частка душы і сэрца не спатрэбіцца? Ну, глядите, у нас белорусы, я так зразумел, что вы хотели сказать, что яны прыстасаванцы, но белорусы просто іншая нация, скажем так. У нас так складывались гістарычныя умовы. Але мы мудрая нация, и мы вельмі адчуваем змены, вельмі адчуваем. Таму нас зараз вот усю гэту нашу беларускасць закатали просто в асфальт, вот закатали.
Але, як ви бачили, праз асфальт пробіває зерня толькі так. І таких прикладів шмат гісторій. І з тих же у Сходній Європі, та ж сама Чехія, де знищили мову, де повністю германізували усе насельництво. А зараз де Чехія? Де Чехія, а де ми? Тобто Чехія зараз те ж саме по насельництву, а ВВП у 5 разів більше. Тому що вона національна, розумієте? Тому що національні інтереси стоять упереді. А у нас національних інтересів нема, у нас є інтереси колабораційних уладів, розумієте, які дозволили окупувати нашу країну. От і вся різниця. А для того, каб гэты працэс, то есть я вярнуся, удакладню, то есть нам толькі аднаго пазла, як вы кажаце, не хапае нацыянальнага свайго ўраду, і вось гэты і нацыянальны інтарэс, нацыянальная свядомасць, самасвядомасць, яны у кагосьці з'явяцца, у кагосьці ўмацуюцца, толькі гэтага не хапае. Я лічу асабіста суб'ективно, що люди йдуть за елітами. То бок, ну вот приклад того ж самої Іспанії, де люди перестали використовувати букву Z, да? Там, наприклад, моє прозвище – це Сабуга. Тому що, я вже не пам'ятаю ім'я короля, він просто тупо не виговарював Z. І всім стало модно це робити, розумієте? І тому що я хотів сказати, поки у нас не стануть національні еліти, національні, які глядять на свій народ, або опираються на свій народ, на свої традиції, на свою історію, а не глядять там у бок, там, не буду називати там городи, це великі, які побач з нами, да? Тому нічого не буде. Треба виховувати свої еліти, і все стане на своє місце. Як кажеться, той пазл прийде. Але, Мікіта, а адкуль яны возьмуцца, гэтыя эліты? Хто іх выхавае? У якіх умовах? Шановний сподарозміцер, вони вже є, вони існують. Просто треба почекати. Люди осторожничають, потрошку. Нам ж, звичайно, хто каже будувати життя? Те, хто собачі будки в своєму житті не побудував, і вони зато нам вчать, як будувати життя. У нас проблема в том, что у нас чему такая жесткая диктатура. Вот вы поглядите гарвардского профессора, забыл я прозвище, Наталія, і вона робить кваліфікацію диктатур. Вот самая моцна диктатура тоді становиться, коли приходить до влади чоловік, який у звичайному житті нічого не зробив путного. І він не має ніякої професії. Він не рибак, він не інженер, розумієте? Вам нічого це не напоминає? Вот. І тоді він розуміє, що коли він надійде до влади, він просто пропаде. Ну, і от ми, ну вот я не президент, стою раніцей, і що я буду робити? Ну да, і ким я буду? Психологом, тем, кем він там хотів бути. Тому у нас така створила ситуація, ми заказали все в ГУЛАГі одного хворого чоловіка, і він любить себе порівнювати з Лі Куан Ю. Так Лі Куан Ю, вибачаюсь, він скончив Кембридж, і він набрав з Кембриджа, соответственно, і своїх сябров, і колег, і потім, будучи прем'єр-міністром, ще скончив Гарвард, з Гарварда взяв найлепшу команду. А я вибачаюся, откуль гэтый, ну, громадянин може когось набрати. Він ж хоче бути завсёды альфа-самцом, вот. Ну, гэта мы троху у іншы бок заплыли, вибачаюсь. Не, нормально, тому что у мяне было у пэўны час перыяд пераканання, что беларусам у прынцыпе, нават калі яны выходзілі на пратэсты ў 2020 годзе, то по вялікаму рахунку нацыянальная Беларусь, нацыянальная дзяржава ім не трэба было. Ім трэба, да, яны выступалі за законныя там законнасці, за дэмакратычныя працэдуры, за справядлівыя сумленныя выбары і гэтак далей, ўсё такое, але не трэба ім былі нацыянальныя дзяржавы, нацыянальнае будаўніцтва. А ўвогуле, калі прыйшоў Лукашенко 2.0, такі апгрейджаны, сучасны, не такі вось, якога мы Беларусь мае сёння, то яны б сказалі, не, ну все нормально. А калі б ён яшчэ па-беларуску гаварыў, так увогуле было б все файна.
Ну, глядзіце, не было бы, это немагчыма. Паміж ім пропасть, напрыклад, ну, давайте так, той же самый Назарбаев, да, і той же самый Алиев, там, ну, не хочу нікога там, як бы, на персоналі переходить, але паміж імі і Лукашенко розніца грамадная. Тыя нацыянальныя лідары, а гэты, ну, просто коллаборант. Давайте правде в очі глядзець. Вось. Ён трымаецца толькі на, скажем так, на зразумелым. Паміж ім і, ну, скажем так, знайдзі 10 адрозненняў паміж ім і Кадыровым. Разумееце. Ну, ёсць нейкая пэўная суб'ектнасць, да? Но мы ж разумеем, што это ён, ну, ён не суб'ект. Таму я хочу сказаць, што ў любым дзяржаве 5% пасіянарыяў робяць усю палітыку. І ось наша задача, каб гэтыя пасіянарыі, гэта эліта стала нацыянальнай. І тады вы паглядзіце вялікія змены ў дзяржаве. Гэта яны адбудуцца, яны арганічна адбудуцца з вами, ці без вас, са мной, ці без мяне, яны все роўна прыйдуць. Это нормальны гістарычны працэс. Микита, я вернуся... Не дораспаўся Савок. Савок не дораспаўся. Савецкая Беларусь не дораспалась. Да, дарэчы, і як казаў у свой час, вот уже, бачыце, другі ці трэці раз узгадываю Змітра Дашкевіча, які сказаў, што мы не правялі дэсаветізацыю, дэкамунізацыю ў свой час, і таму гэта прывяло нас да лукашызацыі і ўсяго таго, што мы маем. Ну, вот на хворое грамадства ось нам наложилася вот такая метастаза, якую мы не можем зараз выразаць, якая распаўсюдзілася праз усё. Але, ще раз кажу, это все пытанне часу. І, ну, калісьці мне сказаў Немцов Борис, мне вельмі пашчасціла з ім паразмаўляць, я гарэў тады, он мне казаў: разумееш, Микита, ты малады, ты всех переживешь. Потому что я там горел, там, а может так, а может гэта. Он кажет, просто бережи себе, ты всех переживешь. И я ведаю, что як ніколі цемра не перемагала свет, так і ніколі лукашизм не переможе беларускасць, разумеете? Это розныя речи, это розныя категории. Але, Микита, вот просто мы робім, что можем у наших умовах, гартуемся, робім нацыянальны супраціў унутры Беларусі, звонку, потому что дыаспора павінна шмат прылажыць для того, каб арганізаваць гэты супраціў. Беражэм сябе, гартуем сілы. А у нас ёсць магчымасці гэты супраціў арганізаваць? Беларусы гатовыя да таго, каб праз супраціў, праз сілавы сцэнар, але вярнуць сабе сваё? Конечно, конечно, шановны, вы... Это мне нема, я просто бачу, я не могу много вам рассказывать, но у нас колоссальные потенциалы, колоссальные. Чтобы вы разумели, нават просто за 31 год этой диктатуры рознымі хвалями было выдавлено з Беларусі, ну, хто каже там 1,5 мільйона, хто каже 2,5 мільйона людей. То бок мы у четверке самых милитаризированных краін на тысячу насельніцтва, якія маюць вайсковыя спецыяльнасці, і ў топе 10 у сусвеце, разумееце? То бок, калі, ну, там, некоторые кажуць, о, беларусы не воевали, там, яна не воевавшая нацыя, разумееце, паміж воевали, не воевали, пару боевых выхадаў. І ты ўжо вельмі хутка пачынаеш арыентавацца. Плюс падрыхтоўка, плюс ты ўсё успамінаеш. Ясна, зараз іншая вайна. Іншыя там тэхналогіі, зараз вайна ўжо не пехоты, а дронаў, артиллерии, ракет высокадакладных. Але без пехоты таксама не зоймеш тэрыторыю. Дроны зараз не зоймуць тэрыторыю. Так вот, я трошку заплыў, вяртаюся обратно. Так вот, сярод гэтай дыаспоры, якая зараз только выехала, нас больш за 200 тысяч людей, якія маюць вайсковую спецыяльнасць. То бок,
Мы ўжо сёння можам зрабіць свае нацыянальныя падроздзелы на тэрыторыі еўразвяза, каб дапамагчы Еўропе. І да гэтага еўрапейцы прыйдуць, паглядзіце. Таму што тут два моманта. Або мы беларусам паказваем альтэрнатыву, дзе яны могуць змагацца на старане святла, або нас рэкрутуюць у гэтыя монголо-татарскія войскі, разумееце? І мы нікуды не дзенемся, так было вякамі. Так, можа, зараз давайте сёння подумаем про завтра. Ось. То, что мы, в принципе, и продвигаем, то, что мы робим, то, что мы, вот, например, предложили АПК принять постанову об падтрымке добраахвотнікаў, каб люди ведали, что пасля сканчэння войны и вяртання у новую, не люблю новую, у дэмакратычную Беларусь, нема новой, не старой, у вяртанні дэмакратычную Беларусь яны атрымалі пажыццёвыя пенсіі, щоб яны атрымалі льготы, щоб яны атрымалі медыцынскую дапамогу, рэабілітацыю, там магчымасць, як вот у Штатах ветэранам даюць магчымасць атрымаць найвышэйшую адукацыю бескаштоўна, щоб зрабіць вайскоўцаў элітай, разумееце? І гэта ўжо другая пастанова, якая, я вам скажу, блокуецца. То бок, і притым адным тым жа чалавекам. Кім? Не буду называть прозвище. Ну чаму? Беларусы павінны ведаць сваіх герояў. У яго ёсць яшчэ магчымасць выправіцца. Але я хочу перадаць этому человеку про сённяшні эфир, что мы дагрукаемся до яго меркавання, только пажаданна, чтобы не прыкладамі сваіх аўтаматаў. Таму трэба людям даваць надзею, разумееце? Людям павінна быць, вайскоўцам павінна быць надзея. Я разумею, что сёння палітвязні, это вельмі важно, але палітвязні самі сябе не вызваляць. Трэба думаць пра сілавы сцэнар вызвалення. Іншага варыянта у нас нема. Разумееце, вы бачыце, што зараз робіцца з сусветам. Нема ніякіх гарантый. Нема ніякіх законаў. Ну, за гаранты як мінімум трэба плаціць, як вы ўжо зразумелі, да? Там сцэнічных выказаў там аднаго чалавека. Таму трэба гартавацца і разлічваць толькі на свой народ. Вось гэта ўся імпатэнтнасць, якая ідзе са стараны пэўных структур. Я ў вочы ўжо казаў іх прадстаўнікам. Вас чакае хейт і незабыццё народа, калі вы зараз не прымеце канкрэтных, рэзкіх момантаў, рашэнняў. І гэта не будзе рада БНР. Рада БНР, выбачаюся, у яе былі ўставныя граматы, слуцкі збройны чин, печатка, гонар і годнасць. Вы просто будете ў хейце, вы будете забыты. За 5 год люди вам поверили, яны шлі за вами. Яны зараз бачыце, што атрымаюць. Люди ў дэпрэсіі. Люди выкидываются з вокон. Самогубством люди сканчивают. И я сказал гэтаму ураду, что у вас один и только шанец рабіць конкретные кроки насустрач людям, якія захищают гонар і годнасць нацыі. Потому что яны, я вам по-шчырасці скажу, яны троху не доганяюць. Яны доганяюць, что тыя людзі, якія зараз ва Украіне, яны зараз захищаюць Беларусь от гэтага позора, разумееце? Потому что яны не доганяюць, что нас чакаюць рэпарацыі. Разумееце, яны жывуць некім сваім мире розовых пони. Но з гэтага мира ім прыйдзецца выйсці, потому что ворог у нас вельмі каварны, ён не спыніцца, і ім уже надо будзе там, далей шукаць, я так разумею, Чехія там, или ехаць ужо да Івонкі Сурвілы ў Канаду. Я не ведаю уже, што ў галаве сваёй трымаюць. Так, яны растуць, трэба скарыстацца іхнімі сувязямі, што яны там ездзяць, повесткі дня трымаюць. Беларусь, гэта все плюс. Але зараз патрэбна прымаць канкрэтныя рухі, канкрэтныя рашэнні. Выбачаюся, што можа эмацыйна про это. Нормально, так і трэба. Але канкрэтныя рашэнні, добра, падтрымаюць, ухваляць вось гэтую прапанову па стварэнні беларускіх падроздзелаў у арміях, нацыянальных арміях Еўропы. Ухваліць гэта координацыйная рада, там аб'яднаны кабінет, можа нават сваю подпіс Ціхановская паставіць. І што?
Ну, глядзіце, для пачатку, у Ісуса Христа было толькі 12 падвижнікаў, да, 13 потым, то бок усё дорогу осилит ідущий. Все пачынаецца з небольшого. У нас, як бы там ни было, крысына рада, можна, у мяне шмат да пытанняў, і да Ціхановская, і гэтак далей. Але трэба прызнаць, што не з Мікітай і не за Зміцерам размаўляюць кіраўнікі. Так? Таму трэба ўсё роўна дапамагаць той ж самай Ціхановскай і укладываць тыя ж самыя ідеі для наших національних інтересів. Ну, іншого шляха нема. Ну, вже сталося, як сталося, гуляємо з тими картами, які в нас є. Тому, ну, і треба сказати плюс, що все ж таки спадарня Ціхановська, вона росте, і я лічу її обраним президентом. Іншого у нас варіанта нема. Тая пассивность, якая ёсць, она больше дзень не ад яе, ад каманды, бо караля заўсёды робіць світа. Таму, што адказваючы на ваше пытанне про Рэгістрацыйную раду і гэтак далей, это, як бы там ни было, это наш голос, это наши прадстаўнічыя органы. І просто пытанне про... Мне украінцы пытаюцца з высокімі зоркамі, они кажуць, вы ж до сённяшняго часу не абкрэсліліся, вы гібридна акупаваныя, ці вы не акупаваныя. Калі вы не акупаваныя, то вы тады, ну, суагрэсары вы, ці хто вы? Вы самі паміж сабой акрэсліцеся. Хто павінен акрэсліцца? Мікіта ці Зміцер? Нет, павінны акрэсліцца прадстаўнічыя нашы органы. До сённяшняго часу ПК не акрэсліўся з гэтым. Ці ён акупаваны, ці Беларусь акупаваная, ці яна суагрэсар. Я не суагрэсар. Я ведаю, што Беларусь, беларускі народ і калабарацыйны рэжым – это розныя рэчы. Таму давайте, ну, хотя бы прымем пастанову про гэта. Так знаете, што мне заявляют? Калі мы прымем пастанову, то з кім мы будзем размаўляць? То бок, калі яны калабаранты, то з кім мы будзем размаўляць? Я смеюся ім в очі, кажу, глядзіце, хто з вами збіраецца размаўляць? Размаўляе з сілай, да яны вас у мікраскоп уже не бачуць, разумееце? Яны смеюцца з вас. Таму, ну... Але, Мікіта, я троху быў шырэй задаваў пытанне пра тое, што, ну, у мяне такое ёсць адчуванне, што і нават ва Ўкраіне вышэйшае камандаванне неяк троху асцерагаецца, каб беларусы стварылі сапраўды моцную нейкую ваенізаваную структуру на іх тэрыторыі, нават у межах ЗСУ, нават калі вот пра полк Каліноўска, на вышэйшыя афіцэрскія пасады беларусаў, ну, няма магчымасці уладкавацца. Дык это Украіна, якой беларусы сваёй крывёй дапамагаюць змагацца з оккупантами. А вы кажете про нацыянальныя войскі мірных еўрапейскіх краінаў, якія скажуць, а навошта нам гэта? Вот, мало ли што яны там захочуць учудзіць? Ну, па-першае, гісторыя знае много прыкладаў, як вы кажаце, таких варыянтаў вызвольных армій і так далее. Мы не першыя, мы не апошнія, і нават у 20 стагоддзі яны пастаянна ствараюцца. Таму тут няма нічого дзіўнага. Па-другое, навошта? У Украіне няма дурных, разумееце. Гэта нацыя, якая пралічвае ўсё да дробязі. Это, як я сказаў, італьянцы, але яны, італьянцы ще тыя. Таму яны пралічваюць. Вот мы размаўлялі з генералам адным, з спадаром Кубанчуком, і ён просто спросіў адразу, а колькі вас? А колькі вас? Тады мы задумаліся, ага, а колькі нас? Тады трэба рабіць нам апытанку, разумееце? Зрабілі апытанку з 30 тысяч рэспандзентаў, 500 сказала, мы готовыя. Выяўляеце, якая-то сила? Ну, добра, з этих 500 там адымем яшчэ 50%, да? І яшчэ адтымем. Ну, гэта каласальная сила, разумееце. Нават з тых, которые ўжо зараз у Европе. Просто апынаецца так, што куды нам далей бегчы?
Ну от я, наприклад, у Літві, да, меў статус уцекача, які мне там за пагоню скасавалі ўжо літоўцы, і не спадабаўся. Пераняў ад спадара Куся этот сцяг літвінізма. Хаця яшчэ раз кажу, я вельмі роўна да гэтага ставлюсь. Так вот, глядзіце, нас уже 200 тысяч людзей, які маюць вайсковыя спецыяльнасці на тэрыторыі Еўразвяза. Ну, просто это правильно, трэба донести думку. Мы думаем, что нехто подумае за нас. Мы павінны доносить думку. Мы павінны праз ісці, грукацца, стучите, и вам откроют, просите, и вам будет дано. Разумееце? Таму іншага варыянта няма. Это будзе цяжка, это будзе вельмі цяжка, але результат прыйдзе. Просто трэба рабіць сваю працу. Мікіта, давайте трошку на іншае звернем сваю увагу. Вы некалькі разоў сказалі про тое, што вось мы нарэшце сфармаваліся як нацыя. А можна удакладніцца, а як даўно? Ну, на мою суб'ектыўную думку, гэта адбылося ў 2020 годзе, калі людзі выйшлі з нацыянальнымі сімваламі. Ясно, что 90% людей яны не ведалі, что там стварыў Душэўскі там і там гэтак далей. Але у плане сімвала, что такое геральдык? Это свой чужы. То бок яны сказали, мы свае, мы беларусы. Вот, я думаю, гэта самый галоўны такі момант. Мы з народа перараслі у нацыю, і гэта натуральна, тому што ўсе прайшлі гэты шлях, цяжкі шлях. Нам зараз не хапае, што мы з вами, дарэчы, гаварылі раней, нам не хапае трошку нацыянальных эліт. Ось, але яны таксама фармуюць, таксама прыйдуць. Я хацеў бы прыгадаць гісторыю, як вы бралі ўдзел у раскопках парэшткаў Каліноўскага і яго паплечнікаў у Вільні. І з гэтай нагоды я хацеў бы ваше меркаванне. Ведаеце, мяне некалі вельмі здзівіў сваім выказваннем Олег Латышонак, калі ён сказаў пра тое, што ну, можа быць, заўчасна, не своечасова былі там і паўстанне салідарнасці той жа самай, і паўстанне беларускае 20-го года, і паўстанне Каліноўскага. Што самае цікавае, можа быць, не месца і не час для яго было. Маўляў, ну, не паўсталі бы яны, то, па-першае, яны б засталіся жывыя, а не тое, што мы атрымалі адныя ляжаць там вот под той гарой, якую вы раскапывалі, другія у Сібіры склалі галовы, трэція сказалі, а мы цяпер ўсё палякі, і адышлі туды. Не было б гэтага, займаліся б людзі ціхонечка такой вось адукацыяй беларускага народа, былі б такімі людзьмі, якія паступовую мягкую беларусізацыю паступова праводзілі сярод сялян. Ну і ажаніўся б нарэшце Каліноўскі са сваёй дзяўчынай, дзяцей бы наражаў, і ўсё б было добра, паступова і гэтак далей. А так толькі наклікалі на галаву беларусаў мурав'ёва вешальніка і ўсё. Як вы лічыце, ёсць рацыянальнае зерне ў гэтым? Ну, гэта тэорыя існуе не толькі ў Латышонка, дарэчы, дзякую яму вялікія за звесткі па Івану Луцкевічу. Мы зараз пошукамі займаемся Івану Луцкевічу вельмі плотна. І такая думка існуе і ў літоўцаў. Але я ведаю адно, што няма іншага варыянта нешта змяніць, не пачынаючы гэтай змены. Ну, няма іншага варыянта. Так, мне было 2 гады часу, калі сядзеў на этой гары Гедмінаса, там з этой кістачкай, выкапываўшы эти 21 этого человека. Я разумеў, што это былі просто героі, якім, ну, гэта нават не сённяшняя наша сітуацыя, разумееце. То бок сёння мы маем кусок своей беларускасці, маленечкай, але маем сваю дзяржаву, маем, так, яна не супадае з нацыяй, як мы казалі, да? Але з нацыянальным нашым, з радзімай наш. Але
мы маем все ж таки, мы называемся беларусами, ну у нас шмат, мы там маем некий пэўны голос там у Организации Объединенных Наций, люди увогуле ничего не имели, просто одна из самых сильных армий, там казаков только 100 тысяч, там, ну, короче, некие сумасшедшие лічбы, и яны не побоялись, они пошли. И, ну, гісторыя не мае там, як бы, як кажуць англічане, шуда куда вуда, да, як бы там было, если бы не так. Ну, и оно есть, и у нас есть Кастусь Калиновский, разумеете, наш национальный герой. И он нам каже, вы белорус, и протягиваете гэты путь, гэты шлях. Тому я лічу, адбылося так, як павінна было адбыцца. І вярнуўшыся да вашага пытання пра ці нам патрэбна, ці мы здолеем, не здолеем, глядзіце, мы помніць гэтыя рухі ў Сірыі, калі толпы, помніце, людзей вярталіся да хаты, помніце это фото зверху, калі шмат аўтамабіляў ехала да хаты, вярталася. Так вот, чтобы вы разумелі, сирийская вызвольная армия, повстанческая армия называлась, допомагала Турция. То бок яны этого лидера скинули за 4 дні. Но это ж не просто так адбылося, разумеется. Тому знойдецца краіна, зацікаўленая в свободной, демократичной Беларусі и дапаможа нам. И она дапаможа нам, каб мы завтра дапамаглі ёй. Вот так скажем. Мікіта, да, я разумею, что вы, ну, як старшыня нацыянальнай геральдычнай рады, ну, гэта вам цікава, вы лічыце, вот гэта патрэбна, ну, робіце. Я зараз звяртаюся да нацыянальных узнагарод і нацыянальнай вайсковай формы. Але шмат хто кажа, ну не час зараз для вось гэтых вось гульняў нейкіх дзіцячых з узнагародамі, ствараць іх, потым іх кабінет ці Ціхановская некаму раздае, маўляў, ну что это за фігня? У нас тут с аднаго боку дзяржаву страцілі, з другого боку оккупацыя, з трэцяга боку вайна, расійскія агрэсары на мяжы стаяць і гэтак далей, а вы тут со сваімі гэтымі бірулькамі. Яшчэ давайте сюды прыцягніце Лябедзьку з яго канстытуцыяй, якую ён ужо піша 15 гадоў і гэтак далей. Так вот, як лічыце, ўсё ж таки ёсць патрэба сёння ў гэтым ці не? Ну, як казаў один класік, завтра это сягоння. Чаму гэта ўсё робіцца? Гэта ўсё павінна рабіцца ў час. Таму што мы бачылі, як адбылося ў 90-х годах, як калі саўгатрочары паджалі вушкі, прынялі мы пэўныя свае нацыянальныя сімвалы, дзякуй Зінову Станіславовичу, перадаю прывет яму. І просто не мелі мы сістэмы ўжо гатовай. Дыаспора не падрыхтавала, як, напрыклад, літоўская дыаспора, польская, да? І ў пэўны час не ўвялі. І гэтыя гомасаветікусы, паджаўшы вушкі, паглядзелі, што нічого не гатова. О, так хороша песня пачынае спачатку. Разумеется, и уже ушки они подняли, и все, ну, не все ж так плохо было в этой фашистской Германии, да? И тому зараз трэба ўсё рабіць сваё. І те ж самыя пашпарты. До речі, закликаю атрымаць пашпарт Беларусі. Гэта не проект Тихановской, на ім не написано Тихановская, на ім написано Беларусь. Это, еще раз подкреслю, это символ свой-чужы. Разумеется, я, напрыклад, атрымаў гэты пашпарт, не маю под рукой зараз показать, и я ганаруся гэтым. И гэты пашпарт, это ж дорога з двухсторонняя. Калі кажуць, о, нічым не прызнаны, это сувенир. Ну, добра, ну падтрымай. Першы раз сувенир сказал этот як его, это пропагандиста, які там показывал эту подделку зроблену в Польше. Тур, да, тур. И все починают, это сувенир, ну хорошо, для вас сувенир, для мяне пашпарт, разумеется. Для мяне пашпарт, які показывает, что я белорус. И чем больше нас будзе, что значит признание? Ёсць я, напрыклад, які мае гэты пашпарт, і ёсць там умоўна, ну кого можна назвать, напрыклад, Кусь. Мы прызнаем адзін аднаго, прызнаем. Это як у біткоін. Я ведаю людей, які до сённяшнього часу кажуть, а біткоін фігня, он уже 100 тысяч. Тому чим больше нас буде,
тым менш будзе магчымасць ее развязу адказаць нам на першым этапе як документ персоналізацыі, на другім этапе як документ travel. Это все взаимозвязано. Это все взаимозвязано. Ну, калі вам хочется ходить с гэтым, выбачаюсь, ну, з этой советской символикой, не буду говорить про венки. Ну, ходите, заклеиваете это там налепкой, там, як вы там любите. Но это национальный пашпарт. Я ведаю, што шмат сродкаў было накіравана. Я асабіста пралістаў больш за 100 пашпартоў. Наш пашпарт самы прыгожы ў сусвеце. Я вам это афіцыйна кажу. Мы ўзялі самыя прыгожыя фічы, пачынае там з зубрыка, які бяжыць, мы яго ўзялі у фінаў, сканчваючы там, не знаю, вокладку, там модернизовали с бельгийцами, с шведами, там, ну, там сотни цікавых за транслитерацию ввели. Это наш, по факту, букварик белоруса. В нем и гимн Белорусской Народной Республики, и транслитерація, каб розуміць лацінку беларуску, і шмат розных фічаў, які кожны можа ўзяць, паглядзець і там адчуць себе сапраўдным беларусам. А признание прыйдзе, не переживать. Вот, Микита, я удакладню. Вот вы зараз так добра, даже ужыву такое слово, рекламуете пашпарт гэты, тому что вы аўтар ідэі гэтага пашпарта, тому что вы разом с поплечниками, с командой распрацавалі увесь яго там все это з геральдычнага, дызайнерскага, усяго астатняга пункту гледжання. Ці вы сапраўды верыце, что ну, бліжэйшым не бліжэйшым, але у перспектыве ён сапраўды будзе сапраўдным пашпартам, а не вот там сімвалам, знакам, там ці яшчэ меткай, ці яшчэ чым-небудзь, што вот прыгожае стаіць там под шклом за спиной, але не больш за тое. Конечно, я верю. Я упэўнены, что так будзе. Вот у Лондоне, хто будзе, абавязкова пасеціце музей нацыі. Там ёсць пашпарт ляжыць за шклом. Мне его показали, там метка есть, 52-го года люди ездили по паспорту БНР. Так БНР, разумеется, пару годов только истории имела. Мы, як нація, маем право мець такія пашпарты. До речі, мяне натхніў гэтым пашпартам мой літоўскі сябар, старэйшы мой сябар, якому 80 гадоў, ён прынёс свой пашпарт літоўскі, які ён атрымліваў у Ватыкане, в літоўскага ўраду выгнання, які таксама прызнаваўся, разумееце, як і у мяне самого просто сторонкі скончыліся по штампу. До речі, таму мы зрабілі пашпарт 52 сторонкі, чтоб менш заштамповваць. Абавязкова будзе, у меня няма сумневу. Просто яшчэ раз скажу, гэта справа беларусаў. Мы, разумееце, мы заўсёды думаем, што нехта за нас нешта вырашыць. Ціхановская, там Франак Вечорка. Мы маем права гэта самі рабіць. У нас для гэтага ўсё ёсць. У нас коласальная дыаспора, у нас свае амбасады ёсць народныя. Просто трэба надзея і трэба рабіць сваю працу. І ўсё. Гэта ж важная нацыянальная праца, і яна атрымае свае як бы плады. Я вярнуся да тэмы дыаспары. От вы сказалі, прыгадаўшы папярэднюю дыаспару, якая у адрозненні ад той же самай літоўскай папярэдняй дыаспары не падрыхтавала ўсё, пачынаючы ад праектаў нейкіх законаў, рэформаў, канстытуцый, узнагарод, там формы, усяго астатняга. Ну, так вот, ну, незразумела, чаму, можа, не лічылі патрэбным, можа, не было спецыялістаў, можа, не глядзелі так наперад, але не зрабілі, у адрозненні ад літоўцаў, тых же самых. Ці не думаеце вы, што і зараз, два моманта, і зараз наша дыаспара паступова, страціўшы надзею там на хуткае вяртанне, на перамогу ці яшчэ што-нибудь, зараз разыдзецца, рассыплецца, мімікрыруе, ужывецца у грамадства, якім яна жыве, а гэта ўсё, што нават паспелі зрабіць, оно недзе там пад пыльных скрынках схаваецца, забудзецца і не стане.
Ёсць такая засцярога, але разумееце, пакуль жывеш, верыш, і самае галоўнае у чалавека павінна быць вера. Я веру, што я беларус. Это як птушка, напрыклад, ну, ёсць варона, да, там, ёсць там сокал, ёсць там іншыя каршункі. Так і нацыя. Мы ніколі не станем палякамі. Там якось нас агульны знаёмы наш расказваў, яго пыталі, там мяшок на голову надзявалі Алесю Юрковичу, да? А потом той самый следчий пытался его: а почему вы разговариваете по-русски? Он кажа: ну, глядите, был бы литовцем, размовлял бы по-литовски, был бы поляком, размовлял бы по-польски. Ну, я белорус. У яго просто шаблоны. Ну, Тому мы з вами белорусы, мы все равно будем белорусами. Як бы мы не палізаваліся, сколько бы я вот больше за 20 годов прожил в Литве. Ну, поміж двумя краинами, потому что у меня Островеччина, моя другая родима, 30 километров до моей вёски. Тому як бы я громадянин Великого княжества Литовского, но я ніколи не стану литовцем, разумеете. Тому я все равно буду белорусскую справу робити. І скільки живу, буду робити. Тому, ну, чим більше таких нас буде, апантанних білорусів, тим більша вірогідність. І наша з вами обов'язок, і вас, Змітеру, тим ліку. Дякую вам велике за те, що ви робите. Наша з вами задача зараз зробити все магчиме і немагчиме, щоб визволити наших братів і сестер з того гулага, який зробив хворий чоловік, розумієте? Тому що обов'язок діаспори сьогодні, якої вигнання, гэта робити. Ми склалися як нація, ми можемо все, у нас для цього є усі сродки. Просто замість того срача, якого ми розвозимо, да, там, критикуючи і так далі, треба максимально робити, що ми можемо. Я просто скажу вот у защиту Світлани Георгіївни, які там зараз хейтять, не словами Кеннеді скажу, не кажите, що вона для вас зробить. Кажите, що ви зробите для держави, розумієте? Не кажите, що держава для вас зробить. Ми зараз у вельми тяжких становищах, тяжких умовах. У них нема ресурсів так само це все робити. Можна сподіватися тільки на народ. Тому я кажу, Світлана Георгіївна, у вас єдине, що у вас є, це свій народ. Щоб у вас була підтримка народу, треба конкретні різкі рішення. Зрозуміле людям. Людям повинна бути надія. Це як у той криси, яку витягували з відра, яка тонула просто 15 хвилин, ведаєте цю історію, да? Її потім витягували, і дали їй дишати, потім знову кидали, і вона 60 часов плила. Так дайте нам надію, нам треба надія. Ми повинні, ті ж самі доброходники, повинні ведати, що скончивши бойові дії, отримавши там посвідчення удільника бойових дій, захищаючи гонор і годність Білорусі, вони в новій Білорусі, опять новая, вот Павел Лібер мене тут замутив, у демократичній Білорусі вони отримають пенсію, тому що люди так само матеріальними речами живуть. Їм так само повинно це бути зрозуміло. Так може зробимо це? З вас це нічого не стане. Тим більше ми в декларації прописали, що це тільки політичний намір виконати. Ми розуміємо, що сьогодні виконати це неможливо у наших умовах, які є. Але та ж сама гібридна окупація. Треба відкрито про це говорити, що ми в гібридній окупації знаходимося. Це ж очевидна річ. А мы все боимся, ай-яй-яй, что тут кто-то скажет, что-то за нас вирішить. Да, вирішить, як у Рижській домові. Собрали, украинцев запросили, потому что их свои войски были, а Рада БНР приехала, а вы кто? А мы Рада БНР, ну посидите тут у сенцах, мы без вас тут все повырашаем. Тому без силы не буде волі. Ось пока не буде розуміння у нашого, так назовемо, раду в вигнанні, пока не буде це розуміння, нічого не буде.
І другі момант, добра, не сышла там дыаспора цалкам, не разышлася по розных баках, не схавалі у пыльныя шуфляткі усе напрацоўкі, якія ёсць, яны вот ёсць, і тут раптам складаецца сітуацыя, не ведаю у выніку чаго, ну альбо просто там адышоў жыцця, муры рухнули, там яшчэ што-нибудь здарылася, і ёсць магчымасць вярнуцца, пачаць рабіць, і вось беларусы замежжа, гэта іміграцыя, дыаспары, яны бягуць с усімі напрацоўкамі сваімі, хто там праз, я не ведаю, там літоўскую мяжу, хто праз польскую, на гэтых цягніках перамогі, пра якія нам Сергей Чала любіў расказваць у свой час. А з таго боку беларусы стаяць і кажуць, ведаеце што, мы тут самі, у нас свае думкі ёсць, мы тут давно уже как бы живем іншым жыццём, вы нас не разумееце, вы уже страцілі адчуванне беларускай рэчаіснасці, у якой мы тут існуем, таму хочаце, бярыце ўсе свае напрацоўкі, канстытуцыі, вот, і ідзіце, дзе вы іх там распрацоўвалі, і там сядзіце, адзін аднаму медалі свае выдавайце, апрануўшы сваю нацыянальную уніформу, а да нас не лезьце. Можа такое быць? Ну, глядзіце, мы ж уже не першыя, хто пройшлі гэты путь. Неяк прынялі дыаспоры і польскія, і літоўскія, і гэта так далей. Таму, яшчэ раз скажу, людзі ідуць за сілай, за крэатыўным, за цікавым, а самае галоўнае за арганічным. А зараз патрэба ў беларускасці каласальная. Ужо саўковая, это вот гомасаветаўская, она уже не натхняе, она уже себе зжыло. Таму гэта ідэі, якія сёння робяцца, як вы кажаце, медалькі, вот зараз Рада БНР плануе ўзнагароджанне там больш за 50, напэўна, чалавек за баявыя заслугі. Вот той же самай узнагароды, якую зрабіла Геральдычная рада. Яны зроблены, дарэчы, з ВКЛовскіх узнагарод Virtuti Militari у 1.1, зроблены з Т-72 танка расійскага. І гэта застаецца ў гісторыі, разумееце. Потому что савецкія вот это все узнагороды, ну, і пры ўсёй павазе, мне дзед ваявал там і за абарону Ленінграда, там, і за баявыя заслугі мае, это все узнагороды ляжаць. Ну, гэта не натхняе беларусаў, разумееце. І нацыянальнасць все равно, як тая кветка, як пра якую я казаў, яна праб'е асфальт. Гэта арганічна прымецца. Таму што мы гэтую узнагароду з большасці аднаўлялі. Яны паўны нацыянальных сімвалаў, то, што блізка для беларусаў. Мікіта, вы казалі пра тое, што ўсё ж такі беларусы павінны быць гатовыя, ну і у тым ліку праз сілавы сцэнар вярнуць сабе сваю дзяржаву, сваю краіну, сваю бацькаўшчыну. Але калі раптам да гэтага дойдзе, калі без гэтага, ну, атрымліваецца ніяк не здзейсніць гэтага, ці не думаеце вы, што у нас па выніку можа стацца хунта? Да, по-беларуску, да, под бел-чырвона-белым сцягам, але ці добра гэта? Вы маеце на увазе ў выніку... Ну, у выніку таго, што мы разумеем, што іншага шляху няма, і, умоўна кажучы, там пол Каліноўскага заходзіць у Беларусь. Ці там вот тыя, там, скажем, структуры, пра якія вы казалі, што нам трэба развіваць як унутры, так і вонкі Беларусі, нейкія структуры гатовыя да сілавога сцэнара, бяруць справу ў свае рукі. Ну, што мы па выніку атрымаем? Прыход узброенага чалавека да ўлады. Ну, глядзіце, ёсць жа ж распрацованыя планы і так далей. Згодна з імі вайскоўцы павінны забяспечыць пераходны перыяд. Так, пэўны перыяд трэба захаваць архівы, трэба захаваць тыя ж самыя архівы КГБ, пэўны час не дапусціць вываза маёмасці, разумееце, тых ж самых музеяў. Гэта так, пэўны час прыйдзецца, каб вайскоўцы утрымлівалі ўладу ў сваіх руках да выбараў, да дэмакратычных выбараў. Это натуральная справа. Это праходзілі, ну, шмат краін дэмакратычных.
Так, некі пэўны пераход будзе, але гэта не значыць, што будзе хунта вайсковая і так далей. Это ну, такого у беларусаў это, я думаю, немагчыма такого, каб яно адбылося. Хаця вот бачыце, мы маем прыклад. На 31 год затрымаўся адзін чалавек. Ну тогда ось як вы лічыце, ўсё ж таки вот кажуць, что беларусы, калі мы кажам про нацыянальную ідэю, что беларусы ну как бы для до того, каб лічыць сябе, сваю нацыю вышэй за іншых, мы там богоабраны народ там ці яшчэ что-нибудь такое, гэта не наша, гэта не ў нашым менталітэце, такога няма. Сапраўды няма, сапраўды вот нема небяспекі у тым, что калі мы тут будем разважаць про нацыянальную ідэю, мы тут нейкі захопімся нейкімі вось гэтымі думкамі, і будзе так, як потым, як аднойчы мне сказаў адзін з гасцей праграмы, що вы тут за займаецеся нейкай вельмі непатрэбнай і вельмі шкоднай справай, фармулюючы нацыянальную ідэю. Вы што, не разумееце вот гэтага ланцужка? Нацыянальная ідэя, нацыяналізм раўно нацызм, раўно фашызм, раўно концлагера, але по-беларуску. Ну, глядзіце, это ж трэба глядзець, адкуль зноў гэты пасылы ідуць. Вот, ну, напэўна, не секрет, што полк Каліноўска адносіцца да ГУРа, і тут вельмі толковыя прафесара нам читали лекцию. Так вось, калі ты критикуешь, ничего не предлагаешь, это первый признак, что ты просто займаешься как минимум саботажем. Тому я вам просто скажу словами Быкова. Я там не помню дословно, як он казав, але он писал одно, что национализм для маленькой нации – это способ выжить. Национализм для великой нации, так, он вядзе до шовинизму, до нацизму и так далее. Для нас это способ выжить. Как то же самое Литве, там, Латвии, Эстонии и так далее. Тому будьте спокойны. Ничего, ни во что это не перерасти. Это нам способ заховаться. Ну і добра, я разумею, что для вас гэтыя тэмы вельмі важныя, ўсё ж таки геральдыст, увогуле гісторыі цікавіцеся, культурай і все остальное. Я не геральдыст, шановны. Я просто хочу сразу сказать, что я увогуле до геральдыкі не маю ніякага адносіну. Просто так выйшла, что з самого початку войны трэба было окреслить свой чужы, нам патрэбна было пэўныя сімвалы, там шмат моманту было з гэтым звязана. І я калісьці сканчыў Оксфордскі універсітэт, вучыўся на менеджмент, Master of Business Administration. Я просто мне добра атрымоўваецца арганізоўваць людзей. Я знайшоў самых найлепшых геральдыстаў, вайсковых геральдыстаў, гісторыкаў, цывільных геральдыстаў, нумізматаў. Я іх аб'яднаў, сказаў: хлопцы, трэба зрабіць. І яны 3 года шчыра працавалі. Гэта самыя светлыя людзі, якіх толькі ведаю. Я вам просто говорю, это гонар нацыі. Іх каля асноўных 8 чалавек, 7, выбачаюся, а сяброў каля 50 гісторыкаў, у тым ліку нашыя вядомыя пісьменнікі, паэты. Яны зрабілі гэту сістэму. Это реально нацыянальная сістэма. Мы раіліся з большасцю людзей там, і ну я не геральдыст, я до гэтага не маю ніякага дачынення. Это просто трэба было зрабіць. Ну тым не менш, хотя, конечно, вельмі цікавая штука. Я да геральдыкі не маю ніякага дачынення, сказаў старшыня нацыянальнай геральдычнай рады. Не, дачынення маю, просто я выбачаюся, неправильно слово сказал. Дачынення маю, но я не геральдыст. Добра, гэта ўжо нюансы. Арганізаваць людзей, гэта таксама вялікая справа. Просто, чтобы вы разумелі, у геральдычнай радзе ёсць геральдысты, у тым ліку там з рады БНР, якім мы вось узнагароды рабілі, да, і восстанавливали, і рабілі, якія 10-годдзі на гэта патрацілі. 10-годдзі. Добра, спадар Мікіта. Я ў гэта не влажу.
на завяршэнне некалькі таких вот бліц пытанняў. Усё ж таки я пачну працягну дакладней з чаго пачаў, что для вас вся эта тэматыка яна ўсё ж таки блізкая і вам яна баліць, але тым не менш, вот глядзіце, все ж таки 21 стагоддзе, касмічныя караблі там он ужо бараздзят, халера ведае ўжо дзе там што, тут табе трансатлантычныя карпорацыі, тут табе ўсё што толькі магчыма. Мы такія пачынаем тут аднаўляць, адбудоўваць, прыдумваць усе гэтыя такія і ставім сабе такія камяні з выдатных прыгожых нацыянальных каштоўнасцяў, як там гісторыя, культура, традыцыі, гэтак далей, і такія хаваемся, там караблі паляцелі туды некуды там, а мы такія за этой сцяной сядзім, і тут, а мы тут сядзім, зато у нас усё по-беларуску, усё тут бел-чырвона-белае, прыгожае, а вы туды ляціце. Ці час для гэтага ўсяго? Ну, глядите, это просто для нас просто экзистенциальная проблема, разумеется, это проблема выживания. Правильно кажется, в той час, коли там люди воюють за технології, за некие науковые досягнения, за рынки сбыта, некоторые наши соседи воюют за территорию, за землю. Появляется, это нават не 20-е, ну, 20-е стагоддзе, да, у 21-м. Тому мы оказались у таких умовах, мы вымушаны себе захищать, мы вымушаны подвышать белорусскость, мы вымушаны тым ліку и со зброей в руках себе захищать. Ну, в таких умовах знаходимся. Все ж таки, нам выжить трэба. Все ж таки наша Беларусь гэта дзяржава з якім палітычным ладам? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, вялікае княства 2.0. Я вижу особисто парламентскую республику. И у всех є недостатка. І ў гэтай парламенцкай рэспубліцы дзяржаўная мова якая і колькі? Адзіная беларуская, і будзе прызнавацца мова меншасці на ўзроўні расійская, на ўзроўні ангельская і іншых мов. У роў на мяжы з Расіяй і Беларусю запускаем каго? Кракадзілаў ці бегемотаў? Залежыць ад таго, якім стане будзе Расія. Я не супраць нормальных, ну, братэрскіх, тут як бы цяжка назваць, нормальных адносінаў з Расіяй, цывілізаванай Расіяй, по прынцыпу Фінляндыі, Расіі і так далей. Гістарычных фактаў хапае. Ну і нацыянальная ідэя ад Мікіты Забугі гучыць як? Нацыянальная ідэя — гэта беларускасць унутры сябе, па-перш за ўсё. Трэба пачаць з простых рэчэй. Пачаць раніцы казаць адзін аднаму добрай раніцы. Ось некія простыя словы беларускія. Таму што, на жаль, мы не маем іншай зброі, як наша мова. Там, як казаў у нас агульны сябар, нехта мае горы, нехта мае там моры, у нас толькі ёсць мова, наша мова. Таму вось наша мова, наша зброя. Наша мова, наша зброя, ці наша мова, наша ўсё, альбо беларускасць унутры сябе. Вось такая нацыянальная ідэя з трох граняў, хто падыдзе з якога боку такую і ўбачыць, ад нашага гостя Мікіты Забугі. Мікіта, я хацеў бы перадаць нейкім чынам вам падарунак ад праграмы Ідэя Х, Еўрарады і сябе асабіста. Вось гэтую цішотачку нейкім чынам паспрабуем вам перадаць. Можа будуць ехаць якія валанцёры ў полк Каліноўскага ці якім іншым чынам, але спадзяюся, што ўсё ж таки яна да вас нейкім чынам патрапіць. Дзякуй вялікі, Мікіта Забуга, беларускасць. Напрыканцы, шановны, хацеў бы сказаць одно слово. Вось беларусы, яны вайсковыя робяць прывітанне, гэта падобна да прывітання азоўцаў, только яны робяць так. Мы робім так, тому што мы показываем жест малой пагоні.
І вельмі проста вайскоўцам это зразумець. Тому прыкладаючы руку да сэрца, гэта значыць наше вайсковае прывітанне. Дзякую вам за то, што вы робіце. Жыве Беларусь. Дзякуй вам, жыве не вайсковец, таму не ведаю, ці маю права так прыкладаць, але жыве вечна. Абавязкова. Мы ўсе сёння вайскоўцы. Да сустрэчы.